Чаму ніхто не хацеў павяртаць рэч паспалітую? Ёсць такі эпізод, больш вядомы ў Польшчы, але ён дужа паказальны. 1846 годзе шляхта рыхтавала паўстанне за рэстаўрацыю рэчы паспалітай на тэрыторыях, якія адышлі пасля падзелаў Аўстрыі. Гэта рэгіён, які называлі Галіцыя. І калі ў Кракаве паўстаюць шляхцічы, праз некалькі дзён пад Кракавам апыняецца аўстрыйская армія, разам з якой ідуць сяляне з-пад Кракава. Сяляне не толькі далучаюцца да аўстрыйскіх войскаў. У тых частках, дзе яшчэ паўстання шляхцічаў не адбылося, сяляне самі паўстаюць супраць шляхцічаў, знішчаюць іхнія сядзібы, яны знішчаюць да 3000 шляхцічаў у выніку гэтага. І вы ведаеце, гэты эпізод дужа любяць тлумачыць тым, што гэта там аўстрыйскія шпіёны злыя распаўсюджвалі сярод сялянаў там нейкія чуткі пра тое, што хоча шляхцічы там з імі нешта дрэннае зрабіць, то гэтыя сяляне такія неінфармаваныя, не мелі нацыянальнай самасвядомасці. Зразумейце мяне правільна, аўстрыйцы сапраўды распаўсюджвалі такія чуткі. Але сяляне верылі не таму, што яны дурныя. Увогуле, так калі вы паглядзіце на тое, як сапраўды людзі ў той час жылі, то дурнымі тут выглядаюць шляхцічы, якія маглі лічыць, што сяляне да іх далучацца ў нейкай нацыянальна-вызваленчай барацьбе там, таму што шляхцічы былі жахлівымі людзьмі у стаўленні да сваіх сялянаў. І вы ведаеце, стагоддзямі перад тым шляхцічы фактычна проста здзекваліся з гэтых бедовых сялянаў. І гэта не быў нацыянальны пытанне, ці хоча чалавек сваю краіну. Гэтыя ўсе нацыянальныя рэчы, яны дастаткова штучныя. Вам трэба чалавека пераканаць, што нацыянальныя гэтыя рэчы яго тычацца. Затое, у чым вам не трэба чалавека пераконваць, это ў тым, што быць рабом дрэнна, а яны былі фактычна рабамі шляхты. Аўстрыйцы, напрыклад, забаранілі фізічнае пакаранне для сялянаў. А шляхцічы працягвалі гэта рабіць. Аўстрыйцы абмежавалі колькасць дзён, якія сялянін працуе на свайго пана, да 3, што было паляпшэннем. То бок для сялянаў літаральна імператар Аўстрыі быў абаронцай ад вось гэтых людзей, нібыта сваіх жа свайчыннікаў, якія іх тэрарызавалі стагоддзямі перад тым і ставіліся да іх, ведаеце, дужа дрэнна, мякка кажучы. Таму вядома, калі ім сказалі, што ўжо не будзе нават тых абмежаванняў, якія ўжо зрабілі аўстрыйцы, якія спрабавалі прынамсі неяк зрабіць іхняе жыццё лепшым, што ізноў павярнуць рэч паспалітую, сяляне не былі захаплення ад гэтага і былі гатовыя самі вынішчаць шляхту.